Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. У Польшчы бачыць падставы для перамоваў з Беларуссем наконт сітуацыі на мяжы. Пра гэта ў эфіры польскага радыё Z заявіў міністр унутраных справаў і адміністравання Томаш Сімонік. Міністр падкрэсліў, што Польшча працягвае настойваць на вызваленне Анджэя Пачобута, а таксама разлічвае на супрацу беларускага боку ў вышуку забойцы польскага салдата. Пакуль гэтыя ўмовы не выкананыя, пытанне закрыцця памежных пераходаў працягвае разглядацца. Пры гэтым Сімонік адзначыў змяненне рыторыкі Александра Лукашэнкі і некаторы спад актыўнасці з боку нелегальных мігрантаў на мяжы. Аднак польскі міністр дадаў, што пры развязанні гэтых пытанняў важна правільна ацэньваць уплыў Расіі на афіцыйны Менск. Украіна заклікала сваіх грамадзянаў не наведваць Беларусі. Служба вонкавай выведкі пералічыла рызыкі паездкі ў нашу краіну. Гэтак паводле ведомства украінцы пры перасячэнні мяжы з Беларусю праходзяць праз фільтрацыйныя захады. Іх дапытваюць пра мэту візіту, збіраюць асабістыя звесткі, высвятляюць палітычныя погляды. Таксама ва ўкраінскіх грамадзянаў нярэдка забіраюць тэлефоны на правяранне сацыяльных сетак і збіраюць адтуль інфармацыю, што можа быць нагодаю для затрымання. Акрамя таго, украінская выведка адзначае, што за украінцамі пільна сочаць беларускія спецслужбы і міліцыя. У падобных выпадках ведомства заклікае неадкладна звяртацца ў амбасаду Украіны у Беларусі. У больніцы памёр 33гадовы мянчук Александр Ліпскі. Учора яго ранілі пры затрыманні. Мужчыну падазравалі ў забойстве, якое адбылося амаль 3 гады таму. Тады ў кватэру на Ракасоўскага ўварваўся ўзброены мужчына і выстраліў у 33гадовую жанчыну. Нападнік спрабаваў забіць і ейнага мужа, аднак той выскачыў з гаўбца і застаўся жывы. Паводле прэс-службы МУЗ, увесь гэты час падазраваны ў забойстве Александр Ліпскі і ягоная маці хаваліся на здымных кватэрах. Паведамляецца, што іхным пошукам займаліся не толькі беларускія, але і чамусьці расійскія сілавікі. Выйсці на адрес перабівання Ліпскага дапамог бацька падазраванага мужчыны. В момент задержания злоумышленник оказал сопротивление и открыл огонь по сотрудникам милиции. Для его обезвреживания применено табельное оружие. Мужчина ликвидирован. Сотрудники милиции не пострадали. Ці была на месцы затрымання маці падазраванага, не паведамляецца. Сталася вядомая дата разгляду апеляцыі беларускага рэжысёра Андрэя Гнёта ў сербскім судзе. Беларуса могуць экстрадаваць Сербіі на запыт рэжыму Лукашэнкі. Паседжанне адбудзецца 27 жніўня ў адкрытым рэжыме. Са словаў самого Гнёта, гэта цытата, ягоны апошні шанец быць пачутым. Падтрымаць рэжысёра падчас апеляцыі заклікала і абраная прэзідэнтка Святлана Ціханаўская. Я закликаю международную супольнасць падтрымаць барацьбу беларуса Андрэя Гнёта супраць экстрадыцыю ў Беларусь, дзе яму пагражаюць катаванні з боку рэжыму. Справа Андрэя будзе слухацца ў апеляцыйным судзе Сербіі 27 жніўня. Гэта апошні шанец перадухіліць ягоную дэпартацыю. Цяпер Гнёт перабівае ў Сербіі пад хатнім арыштам. Беларускі рэжым абвінавачвае яго ў нявыплаце падаткаў. Месяц таму Інтэрпол выкрасліў палітычкача з чырвонага спісу, прызнаўшы палітычны падтэкст справы. Пры гэтым паміж Сербіяй і Беларусю падпісанае двухбаковае пагадненне аб экстрадыцыі. Да 15 гадоў зняволення. Такі тэрмін пагражае экс-дырэктару шклозаводу Нёман Ігору Бацяну. Яго абвінавачваюць у здрадзе дзяржаве. 60гадовы мужчына родам з Ліды. Пасля звальнення з пасады кіраўніка шклозаводу ў 2017 годзе ён узначаліў аддзел дзіцячага юнацкага хакею і развіцця Федэрацыі хакею Беларусі. Пра палітычныя погляды чыноўніка амаль нічога не вядома, як і пра тое, якую пазіцыю ён займаў у 2020-м. Імаверна, Бацяна затрымалі ў кастрычніку 2023-го. Тады мужчына перастаў выходзіць у сацыяльныя сеткі. Чаму канкрэтна чыноўніка абвінавачваюць у здрадзе дзяржаве, таксама невядома. У Еўропе арыштавалі хакера-беларуса, якога называюць адным з самых небяспечных расійскамоўных кіберзлачынцаў у свеце. 38гадовага Максіма Сільнікава ўжо дэпартавалі ў ЗША. Нацыянальнае агентства барацьбы са злачыннасцю Вялікай Брытаніі, сакрэтная служба ЗША і FBI шукалі зламысніка з 2015 года. Паводле следства, Сільніку і ягоныя саўдзельнікі – гэта элітныя кіберзлачынцы, якія прымалі экстрэмальныя меры засцярогі, каб іх не знайшлі заходнія спецслужбы. Агулам па ўсім свеце каманда Максіма Сільнікава скрала дзесяткі мільёнаў долараў.
Джо Байден упершыню пракаментаваў баявыя дзеянні ў Курскай вобласці. Паводле прэзідэнта США, уваход ЗСУ на тэрыторыю Расіі – праблема для расійскага дыктатара. Я регулярна размаўляў са сваімі работнікамі. Мабыць, кожныя 4 ці 5 гадзінаў цягам апошніх 6 ці 8 дзён. І гэта стварае рэальную дылему для Пуціна. І мы цяпер у наўпроставым кантакце, пастаянным кантакце з украінцамі. Паводле выдання CNN, для США атака украінцаў на Курскую вобласць была нечаканасцю. Раней галоўнакамандуючы ЗСУ Александр Сырскі заявіў, што пад кантроль Украіны перайшлі 74 населеныя пункты Курскай вобласці з тэрыторыі больш за 1000 квадратных кіламетраў. Рэжым надзвычайнай сітуацыі рэгіянальнага ўзроўню увялі на ўсёй тэрыторыі Белгародскай вобласці Расіі. У планах павысіць узровень рэжыму надзвычайнай сітуацыі да федэральнай. Паводле губернатара вобласці Вячеслава Гладкова, такі крок прадыктаваны абаронаю насельніцтва і дадатковым падтрыманнем пацярпелых. Неспакойна і ў раёнах, якія не мяжуюць з Украінай. Ніжыгародскую і Варонінскую вобласці атакавалі вялікая колькасць БПЛА самалётнага тыпу. Паводле тэлеграм-каналу ШОТ, толькі ў Варонінскай вобласці за мінулую ноч збілі 117 дронаў. 10 жніўня ў Бранскай, Курскай і Белгародскай вобласцях быў уведзены рэжым контртэрарыстычнай аперацыі. Першае выпрабаванне беларуска-расійскага самалёта «Асвей» маюць правесці ўжо ў наступным годзе. Крайні тэрмін – 2026. Пра гэта паведаміў начальнік управлення Дзяржаўнага вайскова-прамысловага камітэту Дмітрый Стефанович. Выгляд самалёта амаль гатовы. Цяпер ідзе стадыя тэхнічнага праекту. У планах вырабіць 178 самалётаў да канца 2030 года. Пагадненне аб арганізацыі вытворчасці двухрухавіковага лёгкага шматмэтавага самалёта «Асвей» Беларусь і Расія падпісалі сёлета ўвесну. У яго распрацоўванні задзейнічаны 558-й авіяцыйны рамонтны завод у Баранавічах. -1 Даўгабуд. У Полацку знясуць недабудаваны спартовы комплекс. Пра планы пабудаваць палац спорту заявілі яшчэ ў 2008 годзе. Аб'ект мусіў размясціцца ў мікрараёне Аэрапорт. Паводле выдання «Народныя навіны» Віцебску грошы на спартовую арэну мелі быць вылучаныя з рэспубліканскага і абласнога бюджэту. Цяпер управленне капітальнага будаўніцтва гораду шукае падрадчыкаў для зносу будынку, што абыдзецца мясцовым уладам у амаль 500 000 рублёў. Бітва за ўраджай у Беларусі не абыходзіцца без стратаў. У аграгарадку Горкі, што ў Старадараўскім раёне, адбыўся пажар на зерне-сушыльным комплексе. Паведамленне о пажары прыйшло ратаўнікам о 5 ранку. У момант здарэння на комплексе сушылі азімае жыта. Пажар ліквідоўвалі працаўнікі МНС. Дзякуючы іхнай аператыўнай працы пацярпелых няма. Сталіся вядомыя падрабязнасці здарэння ў віцебскім футбольным манежы, калі 8гадовы хлопчык атрымаў сур'ёзныя траўмы галавы. Прычынай няшчаснага выпадку была незамацаваная футбольная брама. Следчыя прыйшлі да высновы, што спартовы інвентар не адпавядаў патрабаванням бяспекі. На браме адсутнічалі спецыяльныя процівагі ўцяжарвальнікі, якія баранілі б канструкцыю ад перакульвання. Па факце траўмавання крымінальную справу завялі на трэнерку малога спартоўца Алену Філіповіч. Нільскага кракадзіла ўсё ж такі прадалі на аўкцыёне ў Менску. Апошняя стаўка, якую зрабілі на гандляванні, перавысіла 4000 рублёў. 14гадовы самец у хадзе гандлявання падаражэў больш чым удвая. Рэптылію з настальгічнай мянушкай Дандзі набыло таварыства «Залаты фараон». Фірма займаецца арганізацыяй азартных гульняў. Чым новага ўладальніка зацікавіў лот і што будзе з рэптыліяй далей, пакуль невядома. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя навіны дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.